21 гадзіна. Час на аб'ектыў з навінамі дня па-беларуску і без цэнзуры. У суботні вечар для вас працуе Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. 140-й дзень пратэстаў. Беларусы не паддаюцца. Для Лукашэнкі песенька спетая. Месца ў планах Крамля для Лукашэнкі проста не знайшлося. Свет побачыў сакрэтны крамлёўскі дакумент. Выбарчае рэха. Вывешен быў протокол, у котором перамагла Тихановская. Можно было сфотографовать. Улады распраўляюцца з тымі, хто падлічваў сумленна. Звальняюць дырэктараў школаў. 140-й дзень пратэстуюць беларусы супраць рэжыму Лукашэнкі. Прычым не толькі тых, хто застаўся на радзіме, але і тых, хто апынуўся ў далечыні ад дому. Прычым і за мяжою у Расіі нашых землякоў штрафуюць і затрымліваюць за ўдзел у акцыях з бел-чырвона-белай сімволікай. Падрабязней Надзея Бельская. Жыве Беларусь! Вось так сёння з самай раніцы жыхары Менскага мікрараёну Дамброўка сустракалі 140-й дзень пратэстаў, а гэтак было на камароўскім кірмашы. Менская серабранка і ўвогуле зламала сістэму, аб'яднаўшы два сцягі. Не забудем, не простим! А гэтак землякоў падтрымалі беларусы Бельгіі. Свободу нельзя не купить, ее никто не может дать. Ее можно только завоевать. И никак больше она не дается. Поэтому сил вам, мужества. А еще я желаю, у меня есть одно крамольное пожелание, но я вам желаю, чтобы как можно скорее наступил тот день, когда во всей Белоруссии закончится шампанское. Живе Беларусь! Беларусаў Санкт-Петербургу з сённяшняга дня пачынаюць штрафаваць за ўдзел у акцыях з нацыянальнай сімволікай. Гэта значкі, сцягі, стужкі. Паводле прадстаўніка беларускага зямляства гораду Артура Грунтава беларусы Пітера ўжо спрабуюць развязаць пытанне з адвакатамі. И закон по коронавирусу, в общем, и по пикетам. И там все это соединили в один. То есть есть 121-й, и 54-й федеральный, проведение пикетов и митингов. Там вообще прописано, что пикеты, митинги, демонстрации запрещены гражданам не Российской Федерации. Вот. Но мы не делаем ни пикеты, ни митинги. У нас просто акция возле нашего посольства. Сёння актывісты, аднак, усё ж выйшлі на акцыю да амбасады без сцягоў, але паліцыя іх затрымала. Тым часам у Вільні беларусы сёння аднаўлялі мемарыял Роману Бондаренку ля амбасады нашай краіны. Учора мясцовы блогер з YouTube-каналу «Литовец рубит правду» знішчыў яго ў наўпроставым эфіры. Я хоть здесь нахожусь, такой вот неприятный момент, но хоть что-то сделать хочу. При этом хотелось бы выказать дань поваги Литовской Республике за то, что мы здесь находимся у безпеки и живем без страха. Живи Беларусь! Самоорганизованные наши подопечные, наши белорусы, восстановили еще лучше. И мы выдержим все эти нападки, всех этих ябатик и всех остальных. Нягледзячы на ўсе перашкоды, заўтра беларусы па ўсім свеце зноў выйдуць на акцыі салідарнасці. Надзея Бельская, Белсад. Дзе вызначаецца лёс Беларусі. Спрабуюць яго вырашыць у Крамлі. Масква можа рыхтаваць у нашай краіне палітычныя сілы, якія выступяць супраць Лукашэнкі, але за інтэграцыю з Расіяй. У рукі расследавальнага выдання «Інсайдер» трапілі дакументы з планамі адміністрацыі прэзідэнта Расіі. Наколькі ўсё гэта сур'ёзна, высвятляў Ярослаў Сцешак. Российское выдание «Инсайдер» не один раз расследовало и публиковало информацию, незручную для Кремля, якая потом знаходила подтверждение. Цяперашняя публикация «План Б» заснаваная на злітай перапісцы кіраўніка управления президента России у международных и культурных сувязях генерала службы знешняй выведки Владимира Чарнова.
Сярод дакументаў вераснёвая стратэгія працы ў Рэспубліцы Беларусь, дзе прапаноўваецца атрымаць уплыў над новымі палітычнымі сіламі Беларусі, перадусім апазіцыяй, стварыць грамадска-палітычны рух, з якога выйдзе 1200 прарасійскіх кандыдатаў на парламенцкія выбары, і сфармаваць падкантрольныя Крамлю сеткі медыяў, блогаў і рэгіянальных лідараў. Месца ў планах Крамля для Лукашэнкі проста не знайшлося. Ён узгадваўся гэтых дакументаў выключна ў кантэксце таго, што ён не папулярны лідар. Сапраўды, ужо ў кастрычніцкай справаздачы генерал Чарноў сведчыць, што ў Беларусі расце масавая і глыбінная незадаволенасць Лукашэнкам, якая распаўсюджваецца ў народзе насуперак дзеянням сілавікоў і адміністратыўнага апарату. Таму генерал прапаноўвае стварыць палітычную партыю супраць Лукашэнкі, але за Расею. Если до руководителей Российской Федерации донесут, что Лукашенко не выгоден им, и, конечно, физическое устранение такое, теоретически это возможно. Если Россия поможет свергнуть режим, то, скорее всего, потому что, а для чего им нам помогать? Чтобы поставить удобного для России человека. Мы не хотим жить как в России, мы не хотим жить на постсоветском пространстве. Вариантов у них немного. Либо как-то согласовывать свои действия с белорусским народом, либо получить врага, так сказать, на ближайших десятилетия. Інсайдер публікуе і устаноўчую праграму прарасійскай партыі «Права народа» у стадыі распрацоўкі. У ёй поўна правак аўтарства Мікіты Лагавога. Як піша выданне, гэты малады чалавек актыўна стварае імідж апазіцыянера, пры тым, што з'яўляецца сынам Івана Лагавога, беларуска-расейскага бізнесоўца, які ўваходзіць у палітычны клуб партыі «Единая Россия». Клуб «Центр социально-консервативной политики» паслядоўна выступае за паскарэнне беларуска-расейскай інтэграцыі. Таких документаў і праектаў можа быць дзясяткі, калі не сотні. Вось гэтыя актывісты, ромолаўцы, я бацькаўцы ў тым ліку, яны зараз выдумляюць розныя партыі, арганізацыі, пасылаюць гэта сваім кантактам у Расіі, спадзяючыся атрымаць падтрымку фінансавання. Пры гэтым у якасці партнёра ў дакументах не згадваецца сённяшні наймацнейшы актыў палітычнай апазіцыі. Лукашенко змог пераканаць Крэмль, што ўсе ягоныя праціўнікі фігуры захаду, мяркуе Ігор Ільяш. Не было ніякіх падстаў казаць пра тое, што Калеснікава, ці Ціхановская, ці Бабарыка, яны нейкім чынам могуць разглядацца як празаходнія кандыдаты. Але яны, канешне, па факце тая ж Ціхановская стала празаходнім палітыкам проста вымушана, таму што яе выгналі з краіны, таму што сам Крэмль яе назваў празаходнім палітыкам. Следчы камітэт Расеі нават абвесціў Святлану Ціхановскую ў крымінальны вышук, але у генерала Чарнова выйшаў пракол нават з тымі, каго ў злітых крамлёўскіх дакументах запісалі ў прарасейскі актыў. Старшыня Рэспубліканскага саюзу прамыслоўцаў і прадпрымальнікаў Александр Швец, сузаснавальнік бізнес-школы ІПМ Павел Данейка абверглі свой удзел у гэтых працах ды знаёмства з прадстаўнікамі адміністрацыі Пуціна. Няясна, як трапіла ў прарасейскі спіс і аб'яднаная грамадзянская партыя. Партия, которая последовательно выступала и выступает против подписания 31-й, 32-й, 33-й карты. Она не может быть ресурсом вот этих политтехнологов. Як кажуць эксперты, зліты план мог быць і заяўкай на асваенне вялізнага бюджэту, але ён пацвярджае, што Расія спрабуе ўмяшацца ў падзеі ў Беларусі, між іншага навязваючы Александру Лукашэнку канстытуцыйную рэформу з захаваннем ягонай улады да моманту, калі яго можна будзе прыбраць. Ярослаў Сцешык, Белсат. Беларусь і Расія дамовіліся о продажы нафты на лета. Неафіцыйна пра гэта агенцтву Reuters паведамілі крыніцы, знаёмыя з хадой перамоваў. Паводле іх кошт і аб'ём продажу расійскай сыравіны ў нашу краіну застануцца нязменнымі. Цяперашняя цана складае прыкладна 90% ад сусветных коштаў, распавёў эканаміст Ярослаў Романчук. Нафтавыя бароны зноў робяць свой гешэфт, а ўсё астатняе і палітыка, і інтэграцыя, усе гэтыя размовы наконт супрацы, яны застаюцца на паперы. Так што Беларусь як нафтавы эмірат, ён безумоўна страціў сваю увагу, якую меў там
на 2000-е годы. Ну, але зноў гэта будзе нейкая крыніца доходаў, не такая, як хацелі бы беларускія ўлады, таму што па нафтаму, вось па падаткаваму манеўру Беларусь нічога не атрымала. Паводле крыніцаў інфармагенцтва Reuters адбылося некалькі тураў перамоваў. Белнафтахім дамагаўся зніжэння цаны на нафту. Шэраг расійскіх экспарцёраў, наадварот, выступалі за яе павелічэнне. З беларускага боку таксама нагадалі пра кампенсацыю шкоды за пастаўленую на мазырскі НПЗ брудную нафту. Аднак гэтае пытанне, як і кампенсацыя за ўведзены ў Расіі падатковы манеўр, засталося без узгаднення. Дзеля забеспячэння магутнасці беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў нашай краіне трэба каля 18 мільёнаў тонаў нафты на год. Паводле экспартнага плану нафты, у першым квартале 2021 Расія адправіць у Беларусь 4,5 мільёны тонаў. Нішто не забытае. Улады помсцяць тым, хто сумленна падлічваў галасы на прэзідэнцкіх выбарах. Прыстойнымі людзьмі аказаліся дырэктары школаў. Цяпер іх звальняюць у сярэдзіне навучальнага года. Падрабязней Алена Дубовік. Звальненне дырэктароў у раёне звязваюць з іх палітычнаю пазіцыяй. Іншых прычынаў сыходу кіраўнікоў сярод навучальнага года не знайсці. Усе педагогі з добрую рэпутацыяй. Звольненая дырэктарка Бярозаўскай базавай школы Інна Жуковіч сёлета была старшынёю выбарчага участку, дзе большасць галасоў атрымаў не Лукашенко. Официальные назиральники, которые были на выборном участку, по выходе из участка, они сказали, что перемог Лукашенко. Ну и называли типа лишь-бы. А на завтра вывешен был протокол, у котором перемогла Тихановская, который на диво можно было сфотографовать. Удвая больш галасоў за Лукашенку набрала Тихановская і на участку, дзе старшынёю была Святлана Карповіч, звольненая дырэктарка сярэдняй школы нумар 3 Белаазёрску. На тэрыторыі Здзедаўскай школы выбарчага участку не было, але Віталь Жуковіч, ужо звольнены дырэктар гэтай установы, уваходзіў у ініцыятыўную групу Виктора Бабарыкі. Он просто такой неудобный человек, потому что человек, который предлагает какие-то идеи, и не просто предлагает, а внедряет их, реализует и имеет успех. То есть он немножко, не подконтрольный, а власти, наверное, нужны люди, которые понятные, предсказуемые. Віталь Жуковіч быў дырэктарам 14 гадоў. За гэты перыяд школа не раз была на раённай дошцы гонару. Тут зрэалізавалі некалькі інавацыйных праектаў у адукацыі. Бацькі лічаць, што без гэтага дырэктара школа перастане існаваць. Менавіта бацькоўская супольнасць і разгарнула кампанію на падтрыманне звольненых дырэктараў. Был сбор директоров школы на районном уровне. И был такой момент, когда попросили выступить и прокомментировать события от остальных директоров. И никто не удосужился встать и сказать даже слово. Рыхтуючы сюжэт, мы пагутарылі з шэрагам педагогаў розных школаў, але адкрыта выказацца пра сітуацыю адмовіліся ўсе, незважаючы на абурэнне звальненнямі. У учителей сейчас проверки. Проверки и пожарные приезжают, и санстанция, и РАО. Просто идут проверки, чтобы найти какие-то зацепки. Могут уволить любого. При этих замечаниях вообще школу не должны были открывать еще в сентябре, вот когда они подписывали бумаги о готовности. Адзіны дырэктар, які адмовіўся пісаць заяву на звальненне і застаецца ў статусе кіраўніка, Мікалай Жуковіч сярэдняй школы нумар 1 Бярозы. Там был выборчий участок, старшиней якого была завуч. Хотя не участвовал, но просил считать честно учителей, которые были в комиссии, но они его не слушали. То есть посчитали, как сказали в райисполкоме. Большасць галасоў тут сапраўды набраў Лукашенко, а ў дзень выбараў каля школы працаваў АМАП. Мікалай Жуковіч ніколі не быў чальцом выбарчых камісіяў. Менавіта з гэтым і звязваюць у раёне ягонае звальненне. Дырэктар ад каментароў адмаўляецца, а паводле нашай інфармацыі ён напісаў некалькі скаргаў у пракуратуру і спадзяецца, што пытанне пра звальненне перагледзяць. Я не хацеў бы пакінуць сваю родную школу, у якой працую, аддаў столькі гадоў жыцця. 26 гадоў. Вось стаў дырэктарам, а зараз уже 27 ідзе. Ну і ўсё, весь мой каментарый, пакуль вялікі пытальнік, што далей будзе. Мікалай Жуковіч вядомы далёка за межамі Бярозаўшчыны. Ён аўтар метадычных дапаможнікаў і падручнікаў, атрымаў званне выдатнік народнай асветы. Нельга звальняць з пасады, таму што гэта будзе непаправімая памылка такая, якую нельга будзе паправіць. Ён
сапраўдны кіраўнік, добры настаўнік, ён метадыст, яго паважаюць. Як так? За што? Чаму звальняюць? Ніхто не можа на гэта даць адказу. Паспрабавалі даведацца о прычынах звальненняў дырэктараў у начальніка аддзелу адукацыі. Не знаю, кто вам такое говорит. Я не знаю, вы знаете. В смысле вы не знаете? Вы же начальник отдела образования. Так, давайте, женщины, без комментариев. З 24 снежня 3 дырэктары ўжо афіцыйна звольненыя, а на падтрыманне Мікалая Жуковіча сабралі больш за 1300 подпісаў. Алена Дубовік, Белсад. А цяпер запрашаю гаспадарства на навіны, падобныя да жартаў, і жарты, падобныя да навінаў. У сям'і Лукашэнкі завёўся яшчэ адзін апазіцыянер. А ў Крамлі прыміраюць майткі Навальнага. Пра гэта ў вечаровым шпіле. Не прапусціце. А заўтра дзень святочных пратэстаў, флэшмобаў, раённых маршаў. Мы ўсё пакажам і раскажам.